10 кастрычніка чацвер у эфіры Белсат-Зум. Віталь Бабін. Вітаю гаспадарства. 30 хвілінаў актуальнай інфармацыі і аналітыкі вашай увазе. І сёння у нас наступныя тэмы. Чарговы дзень і чарговы рэкорд. Курс долара ідзе ўгару. Час бегчы ў абменнікі. Яшчэ адзін ордэн Лукашэнку. Ці уганаруе сябе дыктатар званнем Героя Беларусі. Разбуральны Мілтон. Глядзім разам на смяротны ўраган у небе над Флорыдай. Амерыканскі долар другі дзень запар ставіць сумныя рэкорды ў Беларусі. Падчас гандляванняў на беларускай валютна-фондавай біржы курс амерыканскай валюты вырас да 3 рублёў і 30 копеек. Што да еўрапейскай валюты, то яна крыху патаннела і цяпер спынілася на адзнацы 3 рублі 62 копейкі. Расійскі рубель таксама знізіўся. За 100 расійскіх рублёў сёння давалі крыху больш за 3 рублі 40 копеек. З намі на сувязі эканамістка Аліса Рыжышенко. Спадарня Аліса, вітаю вас. Здравствуйте. Тут цікавая інфармацыя з'явілася, што беларусы ў верасні рэкордна злівалі валюту банкам і адначасова з тым даражэе долар. Ці варта ўсё ж такі вяртацца ў абменнікі і вярнуць тую валюту, якую ўжо здалі? Як лічыце? Ну, на самом деле, да, конечно, есть смысл вернуть свою валюту, но почему доллар растет в Беларуси? Да? У нас сейчас отражается ситуация отражает ситуация то, что происходит в России. А в России как раз-таки в сентябре и в начале октября мы видим несколько факторов. Первый фактор — это то, что были продлены лицензии на валютные операции с капиталом для нерезидентов, для иностранных инвесторов. Это связано с санкциями Мосбиржи, но они были просто вступают в действие, да, некоторые лицензии отменяют с 13 октября. И вот нерезиденты весь сентябрь и начало октября пытались вывести валюту свою, и, соответственно, был возросший спрос на валюту внутри страны. И второй фактор — это погашение еврооблигаций в России. Банки, которые были держателями этих бондов, как бы скупали валюту для того, чтобы производить выплаты по евробондам и тем самым как бы формировали повышенный спрос на валюту внутри страны. И мы, в принципе, это увидели по курсу российского рубля, а то, что происходит в Беларуси, это как раз-таки отражение того, что происходит в России на валютном рынке. Будет ли это происходить дальше? Курс доллара по отношению к белорусскому рублю однозначно будет меняться в сторону повышения до конца года, и ближе к концу года будет усиление. Но сейчас мы увидим небольшую стабилизацию, потому что, вот, как я уже сказала, 13 октября будут отменены эти лицензии, прекратят действие, да, все резиденты выйдут уже, плюс Центробанк России будет проводить валютные интервенции серьезные там на большую сумму, и поэтому это будет оказывать небольшую поддержку российскому рублю и тем самым будет стабилизировать и белорусский рубль в том числе. Но это будет небольшая стабилизация, то есть это, возможно, будет курс у нас не 3,3, а там 3,25 условно, вот. Но курс будет в любом случае расти доллара. Яшчэ цікавая інфармацыя. Мінэканомікі заявіла, што дэфіцыт бюджэту на наступны год будзе 4,5 мільярдаў рублёў. І вось частку гэтага дэфіцыту, гэтую дзірку плануюць закрыць расійскім крэдытам. Ці гэта кепскія навіны, спадарня Аліса? Нет, конечно, но, к сожалению, у Беларуси нет другого выхода. Дефицит бюджета образовался из-за того, что у нас просто в каких-то невероятных масштабах растут расходы на национальную оборону, плюс 32%. При этом у нас доходы бюджета тоже предполагается, что они вырастут порядка на 10% за счет поступления налоговых поступлений. То есть фактически часть дефицита бюджета уже люди своими деньгами погасят, да, с помощью выплаты налогов. И, с другой стороны, все равно этого не хватило, и дефицит сформировался в размере там, 4,5 миллиардов. И то, что берется кредит у России, это, в принципе, единственная возможность на сегодняшний день где-то заимствовать деньги, потому что Беларусь признана дефолтной страной, и доступ к международным финансовым ресурсам для Беларуси закрыт. Остается только Россия. Но нужно понимать, что
что когда Россия дает кредит, она в ответ забирает часть независимости, а именно мы сейчас наблюдаем, что касается непосредственной экономики, это передел рынков торговли, в промышленности, когда белорусские предприятия банкротятся, закрываются, отбираются, отжимаются, и на смену им приходят российские бизнесмены, либо российский бизнес какой-то, который занимает более выгодные ниши на белорусском рынке. Дзякуй вам вялікі за гэты каментар. Лаўрэаткаю Нобелеўскай прэміі ў галіне літаратуры стала паўднёва-карэйская пісьменніца Хан Канг. Узнагарода была прысуджаная, цытата, за інтэнсіўную паэтычную прозу, што супрацьстаіць гістарычным траўмам і раскрывае далікатнасць чалавечага жыцця. Пра іншыя падзеі далей у нашым дайджэсце. Польшча анулявала пашпарт суддзі Томаша Шмыта, які збег у Беларусь сёлета ў траўні. На радзіме яго абвінавачваюць у шпіянажы на карысць іншай дзяржавы. Паводле газеты «Выборча», нацыянальная пракуратура звярнулася да ваяводы з хадатайніцтвам аб ануляванні дакументу, і яно было задаволенае. Томаш Шмыт у Беларусі папрасіў палітычнага прытулку. Ён выступае з абвінавачаннямі супраць польскіх уладаў, а таксама супрацоўнічае з беларускай прапагандай. Памёр віцебскі актывіст Алексей Тамілаў. Яму было 52 гады. Летась у сакавіку, нібыта за падпіскі на экстрэмісцкія рэсурсы, ён трапіў на содні. У ізалятары часовага ўтрымання мужчыну моцна збілі ахоўнікі. Затым ён са зламанымі рэбрамі і пераломам калена трапіў у рэанімацыю. Пасля нанесеных траўмаў здароўе Алексея так і не аднавілася. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», Алексей не належаў да апазіцыйных партыяў або рухаў. Ён быў аматарам роднай мовы і культуры. Па міжнародную абарону ў Польшчы сёлета звярнуліся 2900 грамадзянаў Беларусі. Гэтыя звесткі былі апублікаваныя польскімі міграцыйнымі службамі. Паводле сакратара ўпраўлення ў справах замежнікаў Якуба Дудзяка, польскі ўрад дадаткова вылучае амаль 5 мільёнаў долараў на медычнае абслугоўванне ўсіх замежнікаў, якія звяртаюцца па міжнародную абарону ў Польшчы. Агулам з 2020 і да лютага 2024 больш за 10 000 беларусаў падалі заявы на прадстаўленне статусу ўцекача. Беларуска Наталя Дорожка заваявала тытул «Місіс Сусвет 2024». Конкурс, які праходзіў у Паўднёвай Карэі, штогод збірае ўдзельніц з усяго свету. Ён ацэньвае не толькі вонкавую прыгажосць, але і грамадскую дзейнасць удзельніц. У конкурсе маглі ўзяць удзел замужнія жанчыны, разведзеныя і ўдовы ва ўзросце ад 18 да 55 гадоў. Сёлета за карону змагаліся 115 прэтэндэнтак. Пра палітвязняў і рэпрэсіі ў Беларусі Еўрапарламенту будзе нагадваць Малгажата Гасеўска. Менавіта еўрадэпутатку, былую віцэ-маршалку польскага сейму, а таксама экс-намесніцу старшыні камісіі ў замежных справах польскага парламенту, Еўрапейскі парламент абраў кіраўніцай дэлегацыі ў пытаннях Беларусі. Вашай увазе інтэрв'ю журналіста Белсату Алеся Сіліча з Малгажатаю Гасеўскай. Спадарня Гасеевска, па-першае, мае шчырае віншаванне з сабраннем на пасаду старшыні дэлегацыі па сувязях з Беларуссю. Калі не памыляюся, это першыню жанчына займае ту пасаду ў гісторыі Еўрапарламенту. Якія будуць вашы першыя крокі, з чаго пачнёце? Мяркую тое, што я першая жанчына, мае ў гэтай справе найменшае значэнне. Тым больш, што ў сваёй працы, як сцвярджаюць мае калегі, я часта вылучаюся большай рашучасцю, чым шмат хто з мужчынаў. Таму я магу актыўна займацца ўсходняй палітыкай, а таксама гадамі змагацца за свабоду і дэмакратыю ў краінах былога Савецкага Саюзу. Беларускім пытаннем я шчыльна займаюся з 2006 года. Гэта быў мой першы дэпутацкі тэрмін у польскім сейме, і я працягваю падтрымліваць грамадзянскую супольнасць. Я стала падтрымліваю барацьбу за дэмакратыю і свабоду выборы, і я стала змагаюся за вызваленне палітвязняў. Гэтыя праблемы мне асабліва блізкія, і гэтымі справамі я, вядома, буду займацца як кіраўніца дэлегацыі і залучаць у гэтыя дзеянні ўсіх чальцоў дэлегацыі, а праз іх і Еўрапарламент. Хочацца добра падрыхтавацца да беларускага тыдня ў снежні. І гэта відавочны бок нашай дзейнасці. Мы хочам, каб, па-першае, Еўропа не забывалася пра Беларусь, а па-другое, мы хочам быць падтрыманнем для апазіцыі, даваць знак салідарнасці, сведчыць, што яны не адны, што яны маюць тут сваіх прадстаўнікоў. Таму ў сваёй першай прамове пра Беларусь я сказала некалькі словаў па-беларуску. Гэткі сімвалічны момант. Я хацела, каб Беларусь была грунтоўна рэпрэзентаваная ў Еўрапарламенце. Уласна, такімі справамі мы і хацелі б займацца. Мы будзем змагацца за вызваленне палітвязняў, бо людзі гэта самае галоўнае.
І каб за гэта эфектыўна змагацца, трэба адкрыта казаць пра санкцыі супраць рэжыму, супраць Лукашэнкі, супраць ягоных людзей. Не супраць грамадства, не супраць краіны, а менавіта пра персанальныя санкцыі, каб яны дакладна білі куды трэба, а не ў грамадства. Звычайна Еўрапарламент сябруе, партнёрствуе з парламентамі іншых краінаў, сяброўскімі еўразвязу, але вы ў звароце, які быў надрукаваны на сайце Еўрапарламенту, адзначылі, што не збіраецеся усталёўваць стасункі з ППНС. Палата прадстаўнікоў нацыянальнага сходу, так званы кішэнны парламент Лукашэнкі ці палатка, як я называюць. Можете патлумачыць сваю пазіцыю? Oczywistym jest, że nie można współpracować. Відавочна, што нельга супрацоўнічаць з рэжымам і з тымі, хто толькі ўдае сябе дэмакратыю ды парламент, хто быў не абраны ў дэмакратычных выбарах, а прызначаны ў кабінеце Лукашэнкі. Але я не выключаю супрацу ў будучыні, бо веру, што прыйдзе час, калі ў Беларусі з'явіцца дэмакратыя, калі мы разам здабудзем яе ў барацьбе, калі дачакаемся сапраўдных дэмакратычных выбараў і сапраўднага беларускага парламенту. І тады такая супраца адбудзецца. Я веру, што гэты час прыйдзе, бо, як паказвае гісторыя, нішто не вечнае. І Лукашенка мусіць памятаць, што прыйдзе расплата за ўчыненае зло, а ягоная ўлада аднойчы скончыцца. Гаха чакае, а мы найбліжэйшым часам падрыхтуем для яе адпаведныя матэрыялы. Як вы можете коротко, тезісно опісаць, на ваш погляд, палітычную сітуацыю цяперашнюю ў Беларусі і на што трэба звярнуць увагу найперш Еўрапейскаму парламенту, на якія праблемы? Ja już w zasadzie Я ўжо распавяла пра шмат якія рэчы, якія мы будзем рабіць. Вядома, парламенцкія рэзалюцыі – гэта адно, а іншая сталая дзейнасць, каб беларуская праблематыка не знікла з еўрапейскай палітыкі. Па-першае, мы будзем змагацца за вызваленне палітвязняў і дыпламатычнымі сродкамі і праз эканамічны ціск. Па-другое, мы будзем даваць інструменты і магчымасці для дзейнасці беларускай апазіцыі. Так, існуе грамадзянская супольнасць у самой Беларусі, але варта падтрымліваць і дыяспару. Гэта мусяць быць канкрэтныя сродкі, скіраваныя на захады, што падтрымліваюць дэмакратыю, дазваляюць дзейнічаць людзям, для якіх важная супольная з Еўропаю ідэалы. Наш абавязак падтрымліваць іх у такой дзейнасці. Вы ўжо згадалі тэму палітычных вязняў. Это, напэўна, самае балючае пытанне для беларусаў. Сёння палітычных вязняў па афіцыйных лічбах каля 1500, хаця некаторыя праваабаронцы называюць лічбу 6, 7, нават 10 тысячаў. Бо не ўсе палітвязні хочуць, каб іх называлі палітвязнямі, каб не ствараць праблемаў для сваякоў. Вось як вам бачыцца вырашэнне гэтага пытання? Ці ёсць нейкая надзея хоць штосьці зрабіць, каб гэтыя людзі выйшлі на волю? tak mówiłam, Як я ўжо сказала, тут патрэбныя як шырокія дыпламатычныя захады, так і эканамічны ціск. У гэтым сэнсе прэзідэнт Анджэй Дуда дзейнічае слушна. Напрыклад, ягоная палітыка ціску праз Кітай, праз кітайскія эканамічныя інтарэсы – гэта, безумоўна, добры кірунак. А так нейкі дыалог трэба весці. Я не ведаю, як цяпер у гэтым сэнсе выглядае палітыка польскага ўраду. Падобна, што не надта эфектыўна. Нагадаю, што калі ў Польшчы кіравала партыя «Закон і справядлівасць», мы вялі перамовы з амерыканцамі ў справе вызвалення Анджэя Пачобута ў межах абмену шпіёнаў. І гэта была цалкам рэальная перспектыва. І амерыканцы паставіліся да гэтай ініцыятывы з поўным разуменнем. На жаль, чамусьці польскі бок пасля выбараў адышоў ад гэтай ініцыятывы. І, на жаль, Анджэй Пачобут, як мы бачым, далей змагаецца за сваё жыццё ва ўмовах, якія нам нават цяжка ўявіць. Мы ўпусцілі тую магчымасць, хаця трэба выкарыстоўваць кожную, казаць пра палітвязняў, нават проста нагадваць іхныя прозвішчы, паказваць іхныя фота, дасылаць ім лісты і паштоўкі. Усё гэта важна для зняволеных. Вы мусіце выкарыстоўваць любую магчымасць выступаць за зняволеных, нават размаўляць паміж сабою, абменьвацца імёнамі, паказваць фотаграфіі, пісаць паштоўкі і лісты, важныя для гэтых зняволеных людзей. Я ведаю гэта проста ад тых, хто перажываў зняволенне і потым распавядаў пра яго. На маю думку, беларускі бок усведамляе, што мы не адмаўляемся ад такіх рэчаў. Мы часта згадваем імёны палітзняволеных мужчынаў Анджэя Пачобута, Алеся Бяляцкага. Шмат імёнаў паўтараецца. А ёсць і жанчыны-палітвязні. Жанчыны, якім турма і ўсё, што з ёй звязанае, даецца значна цяжэй. Якія сумуюць без сваіх дзяцей, а іхныя дзеці без сваіх маці. У якіх ёсць свае жаночыя праблемы, невырашальныя ў такіх умовах. З іх жанчын каты яшчэ і дадаткова здзекуюцца. Я хацела б гучна сказаць пра Паліну Шарэнду-Панасюк. Жанчына, маці дваіх дзяцей, актывістка, што выступае за дэмакратызацыю Беларусі, за еўрапейскую Беларусь. Яна сядзіць у турме з 2021 года. І большасць часу праводзіць у штрафным ізалятары. Цяжка хварэе, мае патрэбу ў медычнай дапамозе, якой
не атрымлівае. Гэта асоба, якую наша дэлегацыя мае ўзяць пад свой сцяг і змагацца за яе. Бо інакш яна проста памрэ ў той турме. Анджэй Пачобут таксама моцна хворы. Мы мусім паказаць, я лічу, гэта таксама важна, еўрапейскім палітыкам, усяму свету, як выглядаюць турмы ў Беларусі. Вядома, нядаўна яны, падобна, былі адрамантаваны і ўвогуле змяніліся, але жыццё ў іх такое ж суворае. Мы мусім давесці да еўрапейскага грамадства і свету, як выглядаюць папраўчыя калоніі, як выглядае жыццё зняволеных у іх. Ад ранішняга пад'ёму і да адбою, як выглядае іхная праца. Сярэднестатыстычны чалавек у Польшчы можа сабе гэта ўявіць, бо мы ведаем сваю гісторыю дэпартацыяў. Беларускаму народу і агулам нашай частцы Еўропы гэта ўсё таксама знаёма. Але Захад не мае гэтага ў сваім генетычным кодзе. Ён не ведае гэтай гісторыі, не ведае пра што гэта, не ведае, што гэта такое. Ну, падумаеш, сядзіш месяц, год, два, але быць у расійскай ці беларускай турме гэта зусім іншае. Мы мусім гэта паказаць, даць зразумець, узрушыць. І тады нам лягчэй будзе выбіваць сродкі для змагання за дэмакратыю ў Беларусі, сродкі для Белсату, што, я ведаю, нядаўна былі абмежаваныя. Не можа быць так, каб журналіст такога важнага тэлеканалу, як Белсат, мусіў шукаць дадатковую працу, каб зарабіць на жыццё, бо ягоная праца гэта служэнне сваёй краіне, свабодзе, дэмакратыі. Вы мусіце мець магчымасць цалкам прысвяціць сабе гэтаму, а не думаць пра тое, як пражыць месяц. Гэта тое, за што я буду змагацца. Так, можна сказаць, што я прадстаўніца польскай апазіцыі, але ў нашай дэлегацыі ёсць і прадстаўнікі кіраўнічай кааліцыі. І я перакананая, што хоць мы і маем шмат рознагалосся наконт унутраных польскіх справаў, у справе Беларусі мы будзем змагацца адным фронтам, каб далей спраўна працаваў тэлеканал Белсат, каб падтрымліваць арганізацыі, што змагаюцца за дэмакратыю Беларусі і дапамагаць дыяспары. Бачу, адказалі на все мої астатнія пытанні. Все ж таки зняволены Лукашенко, здаецца, пачаў выпускаць кагосьці, але ні жанчыны, ні Марыя Калеснікава не выходзіць, ні Анджэй Пачобут, ні Паліна Шрэнда-Панасюк, ні Мікалай Статкевіч, ні Сергей Ціхановскі, ні нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі. Яны ўсе за кратамі. Чаму Лукашенко іх не выпускае? Гэта нейкі, як кажуць амерыканцы, ultimate weapon, канчатковая зброя для яго. Z jednej strony są zakładnikami. З аднаго боку, яны ў пэўным сэнсе закладнікі, а з іншага Лукашенка баіцца беларускага грамадства. Ён тэрарыст, ён баіцца свайго народу, ён баіцца свайго грамадства, ён баіцца Беларусі, уласна, беларусаў. Ён ведае, што ягоная ўлада трымаецца на сіле, і ён лічыць, што мае гэтую сілу дэманстраваць. Без гэтага ён не можа ўтрымліваць сваёй улады. Я думаю, што гэта і ёсць асноўная прычына. І вось што я хацела б сказаць Лукашэнку. Спадару, аднойчы вы будзеце пакараны за свае правіны, а мы будзем дзеля гэтага працаваць. Злачынствы будуць пакараныя, рана ці позна, а ўлада не вечная. І апошняе пытанне. Вы ў минулым віцэ-старшыня польскага сейму, вы сябра партыі «Права і справядлівасць», якая зараз у апазіцыі. Зараз вы старшыня дэлегацыі па сувязям з Беларусю, Еўрапарламента. Ці лічыце гэта павышэннем і ці можаце вы на гэтай пасадзе зарабіць больш, напрыклад, для медыяў, для каналу Белсат, які я прадстаўляю, пра які вы ўжо выказваліся, які аказаўся зараз у вельмі цяжкім становішчы? Tak właśnie traktuję miejsca, w których jestem i funkcje. Менавіта такою я бачу сваю задачу. Я не калекцыяную пасадаў, я проста спрабую выкарыстоўваць іх, каб дапамагчы людзям і справам, якія важныя. І гэтак я разумею сваю місію тут, у Еўрапарламенце, і сваю ролю як кіраўніцы беларускай дэлегацыі. Funkcję przewodniczącej delegacji białoruskiej. Дзякуй, спадарня. Dziękuję bardzo. Лукашэнку трэба надаць званне Героя Беларусі. Такое меркаванне выказала ў сваім тэлеграм-канале дэпутатка Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Марына Лянчэўская. Вядомая сваім актыўным удзелам у прыняцці рэпрэсіўнага заканадаўства, Лянчэўская адзначыла, што дыктатар уганараваны расійскім ордэнам Андрэя Першазванага за касмічны ўклад у збліжэнне нашай краіны з Расіяй. А вось Героя Беларусі ён да гэтага часу не мае. Напярэдадні Лукашенка атрымаў з рук Владзіміра Пуціна найвышэйшую ўзнагароду Расіі – ордэн Андрэя Першазванага. Урачыстая цырымонія прайшла ў Крамлі. З намі на сувязі палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валерый Карбалевіч. Спадар Валера, вітаю вас. Вітаю. Звыкла званне Героя Беларусі прысвойвае кіраўнік дзяржавы. У выпадку з Лукашэнкам хто гэта можа быць? Цяпер, наколькі я разумею, такія паўнамоцтвы ёсць паводле Канстытуцыі ва ўсебеларускага народнага сходу. Ён можа прыняць да разгляду абсалютна любое пытанне грамадскага жыцця Беларусі, таму, калі ўсебеларускі народны сход такое рашэнне
прыме, то яно будзе у межах дзейнай канстытуцыі закону. Сам Лукашенко кажа, што ён сціплы чалавек і не любіць усялякага кшталту ўзнагароды і пашаны. То ўсё ж, ці гэтая прапанова дэпутаткі Лянчэўскай рэалізуецца? Як вы лічыце? Я не магу даваць прагнозы, в беларускіх умовах магчыма ўсё. Тым больш, што не думаю, што такое рашэнне неяк будзе значным грамадска-палітычным рашэннем для Беларусі, бо усе ведаюць, хто такі Лукашенко ў Беларусі. Ува ўсіх людзей, я думаю, ёсць да яго пэўнае стаўленне, ці адмоўнае, ці пазітыўнае. Таму я не думаю, што ўзнагарода яго нейкім новым званнем нешта дадасць на карысць тых ці другіх. Але так ці інакш, рашэнне аб узнагароджанні героем Беларусі будзе прымаць сам Александр Лукашенко? Я думаю, што без яго згоды наўрад ці у Беларусі прымаюцца нейкія рашэнні, таму калі ён намякне, што ён не супраць, то я думаю, што гэта хутка рэалізуюць. Але без яго згоды наўрад ці гэта магчыма. Ці гэта, спадар Валер, не будзе выглядаць як за часамі Леаніда Брэжнева, які ўзнагароджваў сябе рознымі медалямі, ордэнамі і гэтак далей? Ці гэта не будзе такой крыху камічнай сітуацыі, калі Александр Лукашенко, уласна, са свайго ж дазволу дазволіць сябе ўганараваць званнем Героя Беларусі? Да Брэжнева тут вельмі далёка. У Брэжнева быў іканастас, весь мундзір быў закрыты нейкімі там медалямі, ордэнамі і так далей. І хадзіў анекдот, што Брэжневу зрабілі аперацыю, каб пашырыць грудзь, каб умясціліся ўсе ўзнагароды. Пакуль Лукашэнкі хапае здаровага глузду не ісці па гэтаму шляху, бо ён якраз жыў у тыя часы, калі Брэжнева ўзнагароджвалі, добра бачыў, як з гэтага смяяліся і кпілі людзі, як расказвалі анекдоты, і ён усвядоміў гэта і не хоча паўтараць гэты досвед. Таму вось пакуль у Беларусі няма ні ардэноў у Лукашэнкі, няма перайменавання вуліц у гонар Лукашэнкі, горад Шклоўні перайменованы ў Лукашэнкаўск, і помнікаў няма залатых, як у Туркменіі ці ў Паўночнай Карэі. Вось пакуль вось такіх абсурдных рэчаў у Беларусі няма. Але тым не менш, эксперты згаджаюцца з тым, што ў Беларусі цяпер нарастае культ асобы Лукашэнкі. Ці можна з гэтым пагадзіцца вось на прыкладзе такой прапановы дэпутаткі? Пэўны культ Лукашэнкі з'явіўся з самага пачатку ягонага кіравання. Ён быў такі не вельмі бачны, ён трохі прыхаваны, больш сціплы, але тым не менш ён быў. У ўсіх дзяржаўных установах віселі партрэты Лукашэнкі, і такія шыкоўныя партрэты прадаваліся ў кніжных крамах, дзе можна было іх купіць і павесіць на сцену. Вось, тое, што на тэлеканалах Лукашенко з'яўляўся рэгулярна, і гэта была галоўная навіна. Таму развіванне ролі, палітычнай ролі, грамадскай ролі Лукашэнкі ў беларускім жыцці, яно ідзе даўно. Але вось апошнімі гадамі, апошнім часам, вось можна казаць пра пасля 2020 года, асабліва апошнія 2 гады, мы бачым, што гэты працэс нарастае. Гэты працэс нарастае, і хваласпевы на адрас Лукашэнкі набываюць усё новыя формы, ягонае атачэнне імкнецца адзін перад адным. Хто больш праспявае такіх песень на ягоны адрас, і паколькі ён гэта не спыняе, значыць, гэта
скаардынаваная лінія, гэта тренд, гэта паліттэхналогія. І я мяркую, што яна мае які сэнс. Пасля 2020 году, скажем так, стаўленне да Лукашэнкі ў беларускам грамадстве вельмі моцна пагоршылася. І дзеля таго, каб перабіць гэтую тэндэнцыю, вось трэба ўзмацніць хваласпеў на яго адрас. Такая логіка. Ну і плюс да ўсяго, я так разумею, што яшчэ адзін чыннік уплывае на гэта. Людзі бачаць, што фізічны стан Александра Лукашэнкі, скажем так, стаў не такі добры, як быў раней, скажем так, мякка. Ну і таму з гэтай логікі таксама трэба ўзмоцніць ягоны культ, каб зноў жа перабіць гэтыя негатыўныя бачанні, негатыўныя настроі ў грамадстве, якія ўзнікаюць з гэтай нагоды. Вось. Ну, але мне падаецца, што гэта наўрад ці працуе, калі рэжым перайшоў пік свайго магутнасці, сваёй папулярнасці, калі быў час, калі Лукашенко сапраўды быў папулярным, і калі б у той час спрабавалі ягоны культ размываць, ну, тады, магчыма, быў бы нейкі эфект. А вось у сітуацыі, калі як бы моц гэтага рэжыму ідзе на спад, калі значная частка нават чынавенства, атачэння разумее, што, як казаў Шпакоўскі калісьці, эпоха Александра Лукашэнкі заканчваецца. Вось, то у такой сітуацыі спробу менавіта ў гэты момант павялічыць яго культ, я не ведаю, мне падаецца, яна будзе даваць толькі адмоўны эфект, і будзе тая ж самая сітуацыя, якая была з Брежневым, што калі ягоны культ быў якраз у момант, калі ўсе бачылі ягоную фізічную недзеяздольнасць, калі людзі бачылі, што чалавек, які з цяжкасцю гаворыць, яго аб'яўляюць выбітным дзяржаўным дзеячом міжнароднага маштабу. Ну, людзі пажымалі плячыма, вось, і так сказаць, ціха пляваліся. І вось тут, разумееце, тут адбываецца такі кантраст. Кантраст паміж рэальнасцю і той прапагандысцкай карцінай, якую спрабуюць навязаць улады. І вось чым больше будзе гэты кантраст, тым горш для самого Александра Лукашэнкі, як мне падаецца. Шкада толькі, што у атачэнні Александра Лукашэнкі хіба гэтага насамрэч не разумеюць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Калі ласка. Разбуральны ураган Мілтон накрывае Флорыду. Амерыканскія медыі паведамляюць прынамсі пра 2 загінулых. Больш за 500 000 жыхароў штата ўжо засталіся без электрычнасці. Разбураныя больш за 130 прыватных дамоў. У эпіцэнтры урагану хуткасць ветру складае каля 290 км ў гадзіну. Кадры з борта самалёта, палёты якіх выкарыстоўваюць для збору дадзеных пра сілу урагану і не толькі, без каментара. На гэтым ставім кропку. Падпісвайцеся на нашы сацыяльныя сеткі і каментуйце нашыя трансляцыі, калі гэта для вас бяспечна. Я ж з вамі развітваюся. Дзякую за ўвагу. Да наступнай сустрэчы.